якімі былі мы, дурнымі і вясёлымі, як усё нам давалася лёгка і хвацка. Цэлы свет здабывалі, нібы навасёлы мы, кожны кут абжывалі, зухавата пірацкі. Не зналі нічога, павучалі без стомы, лёгкім крокам міналі правілы строгія. Ні брама дзевятая, ні запавет сёмы, і здаваліся нават перасцярогамі. Далі сунічныя гай алеандравы расцвіталі, нібы адно нам Богам дадзены. Мы гудзілі шчасце за дальнімі парамі, меркавалі, яно можа быць за арканіным. Шчасце ўпаляванае здабыча ў палоні, не ўзляцець угару ёй галопам не гойсаць. Застаецца адно, толькі смагі бяздонні, і здаецца заўжды, што ніколі не досыць. Вось адкрытыя брамы, нумар 9 і 10, а за імі ізноў турнікеты і дзверы, сем пячатак зламаных, вось і ўсё верыць. Ну чаго нам яшчэ? І куды ўжо цяпер нам? Ах, якімі былі, ох, якімі ж мы сталі, ах і ох, ох і ах, сталі нашымі мантрамі, адцвятаюць без нас, смутку без і без жалю, далі сунічныя, гай, алеандравы.